У гэтую нядзелю 14 кастрычніка праваслаўныя вернікі сустрэнуць вялікае свята Пакроў Прасвятой Багародзіцы. Яго дата з году ў год нязменная, і ў гэты дзень вернікі шануюць святую Дзеву Марыю і ўспамінаюць падзею, якая адбылася больш чым за 1500 гадоў таму. Гэтае свята звязана з горадам Канстанцінопалем, жыхароў якога Прасвятая Багародзіца схавала ад вялікай небяспекі і тым самым выратавала іх жыцці. Памяць аб гэтай падзеі захавалася і да нашых дзён, а само свята стало одним з самых важных у царкоўным календары. Это событие как пример заступления, покровительства Божьей Матери всем православным христианам. И от нас зависит только одно – не забывать о нашей Небесной Матери, Божьей Матери, покровительнице нашей, заступнице нашей, прибегать к ней с молитвой о помощи. И она, как любящая мать, как наша даже земная мать, всегда готова принять своих детей. Пакроў таксама мае значэнне і ў народным календары, бо яго звязвалі з канцом восені і верылі, што якое надвор'е будзе ў гэты дзень, такой жа цёплай ці суровай будзе зіма. На Русі падчас свята пяклі бліны, а незамужнія дзяўчаты прасілі ў іконы Пакрова за мужа і шчаслівага сямейнага жыцця. Адзначым, што ў гэтае свята неабходна наведваць царкву, і ўрачыстая служба адбудзецца 14 кастрычніку ў Спаса-Преображэнскім храме горада Шклова. Пачнецца яна ў 8 гадзін 30 хвілін. Хочется поздравить с этим праздником всех православных христиан, пожелать покровительства Божьей Матери и, конечно же, особенно в этот день, День Матери, поздравить всех матерей, напомнить им также, что даже когда в трудную минуту, казалось бы, кончается терпение, нет больше сил, вспомнить о Небесной Матери, попросить у нее помощи, и она всегда поймет, как любую мать, во всех проблемах и всегда поможет и в воспитании, и в укреплении сил и семьи. С праздником всех!